Яны напалоханы болі за нас адсюль, каб пазбегнуць узброенага супраціву ўладзе. Ператрусы ў капацелі ў чорных белых, гэта справы не мае, а вы не паўсталі. Яго настаўнік Сталін, што не задушым, то спалім, вобразна кажучы. Не падабаецца, можаш за мяжу уцячы, або крумкачы, або птушкі ў хмарах, або каленам пад дых. Камітэт дзяржконтролю выконвае ролю ўзмацнення парадкаў на прадпрыемствах, на самой справе, каб пазбегнуць працэсу ўтварэння пратэстаў працоўных. Але не атрымаецца гэта цудоўна. Андропаў гэтак сама рабіў, калі СССР ужо апошнія хвіліны ажыў. Яны напалоханы намі, таму рэпрэсія ўхвалілі, нас мусіць спыніць. Яны не ведаюць іншых крыніц уплывання, акрамя катавання ў грамадзянскай супольнасці. Таму выдаляюць суполкі ў садсетках і заломваюць веткі іх лідарам, каб болей ніхто не дакрануўся іх выбару. Яны напалоханы намі, нашымі мэтамі, менавіта таму нас пужаюць арыштамі. І самі абралі свой крыж, яны пойдуць за краты, калі згубяць уладу, і ўласнымі сіламі мусіць трымацца спадніцы кіроўцы. Гэтую сценку трэба толькі штурхнуць, і яна распадзецца на цэглу. Толькі падаецца цэлы, але каменне падмыта крывёю пакуты. Лёсаў людзей паламаных гэтай машынай трэба скінуць ашынік вашывы, і стымул гэта зрабіць стаіць у вачыма. Ачу, як жылкі напружаны, калінамі напужаны. Чаму разганяюць маўклівыя акцыі з цэнтральных плошч Украіны? Таму што баяцца адзінства, таму што статыстыка тых, хто сабраўся, і тых, хто за бацьку, разыходзіцца лічбамі і не адпавядаюць рэчаіснасці рэпартажы пра ўладных СМІ. І пад сумнёвым іх стыль сацыяльнай фантастыкі не патрэбны, як фантыкі каляровых цукерак. Усё салодкае пад імі, іх трэба толькі скомкаць і выкінуць, як не патрэбу, як штампаваную паперу на фабрыцы, размалёваную фарбамі. Гэта прамысловыя вырабы, як нашыя выбары і вырабы, і мы рабы былі да гэтай пары. Рабі адмысловыя высновы, хто запалохан, але толькі не мы.